Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які вы можете не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце і на канале YouTube. Сёння, 22 жніўня, кіраўнік Беларусі выправіўся ў Сочы, дзе сустрэнецца са сваім калегам, кіраўніком Расіі Уладзімірам Пуціным. Як сказаў прэс-сакратар Пуціна Дмітрый Пяскоў, гэта такая працоўная сустрэча, падчас якой, магчыма, пэўныя шурпатасці, якія назапасіліся ва ўзаемаадносінах паміж Беларусю і Расіяй, будуць вырашаныя. Так вось, пра тое, што ж гэта за шурпатасці і якім чынам і якім коштам іх можна будзе вырашыць, мы сёння абмяркуем з палітолагам Арсеніем Сівіцкім. Добрый дзень, Арсеній. Вітаю, Зміцер. Наколькі сапраўды гэты візіт Лукашэнкі ў Сочы можна лічыць такім ж звычайным, шараговым, працоўным візітам? Ну, мне здаецца, што сапраўды гэты візіт з'яўляецца працоўным, і я б не чакаў нейкіх стратэгічных рашэнняў пасля яго. І мне здаецца, што асноўнае пытанне ў парадку дня, як яго бачыць Крэмль, гэта прызначэнне новага амбасадара ў Беларусь. Што Александр Лукашенко папросіць узамен, гэта, мне здаецца, відавочна. Перш за ўсё, гэта вырашэнне пэўных гандлёва-эканамічных праблем. Расія да гэтых перамоў падрыхтавалася, анансаваўшы некаторыя крокі па скарачэнню дапамогі беларускай эканомікі. Ну, давайте, дарэчы, на гэтым моманце падрабязней. Як паведамляе Reuters, ўсё ж такі гэтыя крокі па скарачэнні, яны, можа быць, некаму пададуцца такія не вельмі значныя, але для Беларусі, як я разумею, даволі сур'ёзныя. Мы павінны былі ўжо пэўны час таму атрымаць чарговыя траншы крэдыту ад банка еўразійскага. Гэта 400 мільёнаў долараў, калі я не памыляюся. Замарожаныя перамовы наконт 1 мільярду крэдыту на наступны год. Ёсць яшчэ пытанні наконт скарачэння магчымага паставак нафты і газу. Яшчэ там нешта. Ўсё ж такі немалая такая падрыхтоўка, скажем так. Ну так, сапраўды, мне здаецца, што зараз мы знаходзімся ў тых умовах, калі Крэмль будзе ціснуць усё больш і больш на Беларусь, на беларускага кіраўніцтва, выбіваючы максімальныя стратэгічныя саступкі з беларускага боку. І тым больш, што Беларусь зараз падыходзіць да заканчэння шэраговага палітычнага цыклу. У 2019-2020 пройдуць новыя парламенцкія і прэзідэнцкія выбары. І я б казаў, што гэта такі перыяд даволі складаны для Беларусі будзе у стасунках з Расіяй, бо традыцыйна Расія пачынае ціснуць даволі сур'ёзна якраз перад прэзідэнцкімі выбарамі. Можна успомніць і 2015 год, і 2010 год, і ціснуць яна звычайна будзе не толькі з дапамогай нейкіх эканамічных рычагоў, але і военно-палітычных. І з улікам таго, што геапалітычны кантэкст абвастраецца, Злучаныя Штаты плануюць уводзіць новыя санкцыі супраць Расіі. Мне здаецца, што Крэмль таксама будзе ставіць пытанне лаяльнасці. Бо з пункту гледжання так званых хардлайнераў ці прыхільнікаў жорсткай лініі у Крэмлі Беларусь паводзіць сябе вельмі нелаяльна, і чаму тады Расія павінна аказваць Беларусі, беларускаму ўраду дапамогу.
эканамічную. Але гэта больш такія стратэгічныя пытанні, адказы на якія, мне здаецца, Владзімір Пуцін не атрымае падчас гэтай сустрэчы. Адзінае, аб чым можа ісці гандаль, гэта саступкі, калі Беларусь спагадзіцца на фігуру новага амбасадара расійскага ў Менску Михаила Бабіча. Але вот глядзіце, Арсеній, з аднаго боку мы гаворым пра мільярды даляраў і крэдытамі і энерганосьбітамі, з другога боку на вагах мы бачым толькі персону новага амбасадара. І пры тым, што вот зусім недавно у інтэрв'ю Еўрарадыё намеснік старшыні камітэта Дзярждумы па справах СНД Константин Затулин выказваў перакананне, што і без усялякага гандлю кандыдатура Бабіча найхутчэй за ўсё будзе узгодненая і зацверджаная. Так вот, каму верыць? Вот, і ці варта мільярды і адной фігуры? Ну, справа ў тым, што калі казаць пра прызначэнне амбасадара, то гэта воля Беларусі прызначаць ці не прызначаць, то бок даваць агрэмант ці не даваць. Калі мы кажам пра вось гэты ціск з боку Расіі па пытанню паставак нафтапрадуктаў і газу ў Беларусь, ці пра пытанне крэдытнага фінансавання Беларусі, то гэта ўжо як бы Расія парушае свае абавязкі згодна з тымі дамоўленасцямі, якія беларускі кіраўнік абгаварыў з Пуцінам яшчэ год таму падчас сустрэчы ў Санкт-Петербургу. То бок, я бы сказаў, што тут сапраўды гэта такі раўнапраўны гандаль, і Расія зацікаўлена прызначыць менавіта Бабіча у якасці амбасадара, і дзеля таго, каб гэтае пытанне вырашыць, яна падрыхтавалася да гэтых перамоў, пачаўшы вось гэты ціск. І, на жаль, Беларусь вельмі сур'ёзна залежыць ад вырашэння вось гэтых двух пытанняў. Перш за ўсё, гэта крэдытнае фінансаванне, бо з дапамогай гэтага крэдыту мы, па-перш, плануем рэфінансаваць іншыя крэдыты, а з другога боку, відавочна, што Беларусь як бы выкарыстоўвае так званы нафтавы офшор таксама дзеля таго, каб зарабляць грошы і потым з дапамогай гэтых грошаў, у тым ліку рэфінансаваць даўгі. І мне здаецца, што гэта быў бы такі даволі рацыянальны гандаль. Калі Расія вельмі жадае прызначэння Бабіча, то трэба і адпаведныя саступкі прасіць з расійскага боку. І Александр Лукашенко таксама падрыхтаваўся да гэтых перамоў. Ён змяніў урад на даволі такі прафесійны, тэхнакратычны, як кажуць, змяніў асабліва вось тую групу палітыкаў старэйшага пакалення, якія, як бы так, заўсёды былі прарасійскія арыентаваны і нават на Вы зараз пра Сямашку, так? Будзем так казаць. Яго асабліва апошнія выказванні наконт таго, што вось расійскія перамоўцы і расійскі бок заўсёды выконвае свае абавязкі, хоць перамовы даволі складаныя. Тым не менш, мы бачым, што Расія штогод гэтыя абавязкі, абавязательства свае парушае. Мне здаецца, што вось з новым урадам гэта будзе зрабіць складаней, бо гэта проста прафесійныя маладыя людзі,
з сур'ёзным бэкграундам, як бы яны тэхнакраты, і то бок адпаведным чынам яны будуць дамаўляцца ўжо аб новых умовах супрацоўніцтва у эканамічнай сферы з Расіяй. То бок, калі Расія, відавочна, што Расія выходзіць з так званай стратэгічнай дамовы, якую Беларусь і Расія заключылі ў сярэдзіне 90-х. І нягледзячы на тое, што Беларусь выконвае ўсе свае абавязкі перад Расіяй, асабліва ў межах інтэграцыйных структур, тым не менш Расія як бы пераглядае свае абавязкі адносна Беларусі, скарачае так званыя інтэграцыйныя зніжкі, падтрымку інтэграцыйную для Беларусі. І гэта, безумоўна, вызывае пэўныя пытанні з боку Александра Лукашенка. Што мы робім далей? Калі Расія скідвае з сябе гэтыя абавязкі, тады трэба неяк перафарматаваць нашу інтэграцыю, знізіць узровень чаканняў, як бы жыць далей. Калі Расія чагосьці намагаецца, ці перш за ўсё паглыбленне інтэграцыі, тады давайце абмяркоўваць. Але відавочна, што тут таксама ёсць супярэчнасці, бо Беларусь хацела бы паглыбіць перш за ўсё гандлёва-эканамічную інтэграцыю, якая б дазваляла мець доступ для беларускай прадукцыі да расійскага рынку, захаваць за сабой гэтыя інтэграцыйныя зніжкі на энерганосьбіты, мець лепей унутраныя кошты. І унутраныя кошты, так, мець гэтую падтрымку фінансава-крэдытную з расійскага боку, як гэта было раней. Але для Крамля, мне здаецца, галоўнае пытанне – гэта паглыбленне ваенна-палітычнай інтэграцыі, перш за ўсё. Тым больш, што сама Расія зараз, мне здаецца, яна зараз будзе вельмі... Расія будзе сустракацца з такімі вельмі сур'ёзнымі крызіснымі з'явамі, перш за ўсё у эканамічнай сферы, і тым больш, што Захад плануе вводзіць усё новыя і новыя санкцыі, і з іншага боку так званы крымскі эфект, сірыйскі эфект ўжо вычарпаліся, і трэба шукаць нейкія такія новыя геапалітычныя перамогі. І вось для далучэння Беларусі да Расіі. Ці паглыблення інтэграцыі ў межах саюзнай дзяржавы з пераносам цэнтра у Маскву. І мне здаецца, што Беларусь, яна як бы з'яўляецца такой... такім праектам для Крамля цікавым, бо з дапамогай гэтага праекта можна як бы і перавесці ўвагу з унутраных эканамічных і сацыяльных праблем, бо... На знешнія перамогі. На знешнія перамогі, як гэта было ў выпадку з Украіны, у выпадку з Сірыі, і, на жаль, ціск будзе толькі павялічвацца з боку. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Арсеній Сівіцкі, Зміцер Лукашук, сумесны эфір Еўрарадыё і Е-прамовы. Абмяркоўваем мэты візіту Лукашэнкі да Пуціна. Посадить плохие сны в поезда, пусть подальше от нас отправляются в города, где они никогда не сбываются. И ошибки, что произошли, пусть во времени назад возвращаются, и сегодня в признание в любви превращаются. Если б зря не тратили время на земной карусели и друг друга не ели, вот бы взять все дерьмо на планете и смыть в большом туалете, и под звездным тогда в одеялом.
Еврорадио. Новины наша справа. Пры мікрафоне Роман Устінаў каротка пра асноўныя падзеі. Нацыянальны аператар электрасувязі Белтэлекам паведамляе, што з 1 верасня павялічваюцца тарыфы на некаторыя яго паслугі. Так вырастуць кошты на доступ у інтэрнэт, на некаторыя пакеты паслуг электрасувязі, а таксама на паслугі відэаканферэнцыі. Напярэдадні стала вядома, што з 1 верасня на 3% вырастуць тарыфы на паслугі аператараў мабільнай сувязі МТС і Велкам. У Мінску кантралёр грамадскага транспарту пабіў нецвярозага зайца. Здарэнне адбылося на плошчы Перамогі. Вось як гэтую сітуацыю апісвае прадстаўнік Мінсктрансу. Товарищ, он где-то в течение получаса ожидали, сказал, все, я, больше не могу ждать, и попытался идти. Контролер его предупредил, что не подчиняется законным требованиям, покидает место совершения административного правонарушения. И вот и получилась стычка, он ударил контролера. В присутствии сотрудников милиции будет проверка проводиться в органах внутренних дел. Адзначым, што здарэнне адбылося 21 жніўня каля 19 гадзіны на плошчы Перамогі. У Венесуэле ў Каракасе нахіліўся недабудаваны 200-метровы хмарачос, а дакладней яго апошнія 5 паверхаў. Здарылася гэта пасля магутнага землятрусу. Спецыялісты кажуць, што будынак, вядомы як вежа Давіда, можа абрынуцца ад любога руху. Вежу Давіда пачалі ўзводзіць у 1990 годзе. У недабудаваным хмарачосе жывуць бедныя жыхары Каракаса. Каля 75% беларусаў старэйшых за 45 гадоў маюць вузлы на шчытавіцы. Пра гэта распавяла прадстаўніца Беларускага дзяржаўнага медуніверсітэта Алла Шыпялькевіч. Роман Устінаў, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еврорадио. Новины наша справа. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Это сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. У студыі Зміцер Лукашук. Мой сённяшні госць, палітолог Арсеній Сівіцкі. Абмяркоўваем мэты і магчымыя вынікі паездкі Лукашэнкі да Пуціна ў Сочы. Арсений, вы сказали, что хутчэй за ўсё асноўная мэта Крамля дамагчыся ўсё ж таки згоды Мінска на прызначэнне ў якасці расійскага пасла ў Беларусі Михаила Бабіча. І гатовы нават хутчэй за ўсё заплаціць за гэта мільярдам крэдыта, яшчэ пэўнымі прэферэнцыямі. Калі ён гатовы пайсці на гэта дзеля Бабіча, ці не ўзнікаюць сумневы і ў тым, што, можа быць, ўсё ж такі вялікая небяспека ў гэтай фігуры неяк так прытаілася для Беларусі, для яе незалежнасці? Я бы сказаў, што ўсё ж такі Крэмль не тое, што ён гатовы заплаціць за згоду на Бабіча, ён просто гатов выканаць свае абавязкі згодна з тымі дамоўленасцямі, якія былі заключаны раней. То есть ён і так павінен гэта выканаць, но не выконвае, таму што не хоча. Так, сапраўды, і я бы сказаў, што ён просто выкарыстоўвае вось гэтае пытанне ў якасці інструмента ціску на беларускі бок. То бок аб гэтым наша ўрада ўжо дамовіліся раней, і Расія павінна была выканаць гэтыя абавязкі, калі казаць пра траншы з гэтага Еўразійскага фонду стабілізацыі і развіцця, то гэта яшчэ ў прошлым годзе мы павінны былі іх атрымаць. То бок тут хутчэй пытанне да нашых расійскіх партнераў. Але гэта як бы такая тактыка звычайная для Крамля стварыць праблему перад перамовамі і потым дамагчыся саступкі дзеля таго, каб гэтую праблему вырашыць. Але мне здаецца, што тут беларускі бок таксама мог бы пэўныя умовы паставіць. Акрамя тых дамоўленасцяў, якія Расія ўжо была павінна выканаць, але ўсё не выконвае. Мне здаецца, што акрамя вырашэння пытання двух траншаў і мільярднага крэдыту,
Можна было б паставіць у якасці умовы пачатак перамоў па кошту на расійскі газ. Бо мы ведаем, што ў нас дамоўленасці да 2019 года, і мы б хацелі б ужо зараз правесці новыя перамовы, зафіксаваць кошт расійскага газу на 2020 год, каб спакойна праводзіць і парламенцкую і прэзідэнцкую выбарчыя кампаніі. То бок, ну, гэта такі, я б казаў, што вось гэтыя перамовы, гэта такі гандаль са ступкамі. То бок, Беларусь павінна саступіць і пагадзіцца на Бабіча, які мае такую рэпутацыю даволі жорсткага перамоўшчыка. Ён уваходзіць у блізкае кола Владзіміра Пуціна. Ну і хутчэй за ўсё ён едзе сюды з палітычнай місіяй у якасці такога палітычнага намесніка, тым больш, што ёсць чуткі, што ён таксама атрымае і статус спецпрадстаўніка Владзіміра Пуціна па Беларусі. А гэта зусім іншы ўзровень. Дарэчы, вот той же самы дэпутат Дзярждумы Затулін сцвярджаў у інтэрв'ю Еўрарадыё, што ўсе апошнія амбасадары расійскія ў Беларусі мелі менавіта такія статусы пасла і спецпрадстаўніка прэзідэнта Расіі. Ну, мне здаецца, што, ну, можа, фармальна яны і мелі такі статус, але тэхнічна, калі паглядзець на развіццё беларуска-расійскіх адносін, то звычайна як бы ўсе кантакты праходзілі на самым вышэйшым узроўні. То бок гэта кантакты паміж кіраўнікамі, паміж міністрамі, прэм'ерамі. То бок і звычайна амбасада была не вельмі актыўнай. І калі паглядзець на актыўнасць расійскай амбасады за апошнія годы ў Беларусі, ну, нават там, калі казаць пра наведванне нейкіх мерапрыемств, то я б сказаў, што з такім вялікім штатам, які мае расійская амбасада, тут, ну, гэта не вельмі актыўная праца. То бок відавочна, што амбасада заўсёды была дзесьці звонку. А асноўныя фарматы ўзаемадзеяння гэта былі фарматы ці у межах Еўразійскага эканамічнага саюзу ці саюзнай дзяржавы. Безумоўна, амбасада яна прымае ўдзел у падрыхтоўцы гэтых падзей, але тым не менш, мне здаецца, што былі такія свае каналы і для такой працы. То бок, мне здаецца, што ўсё ж такі Бабіч мае зусім іншы мандат у адрозненні да ўсіх іншых расійскіх амбасадараў. І з гэтым і звязана вось гэтая паўза са згодай беларускага боку на яго прызначэнне. Бо, ну, як бы, па-першае, усе спрабуюць вызначыць яго рэальную місію. Чым ён будзе займацца ў якасці амбасадара. Вы ўжо разабраліся там? Ну, мы спрабуем разабрацца, але відавочна, што гэта будуць не толькі гандлёвыя эканамічныя пытанні, але і ваенна-палітычныя. І мне здаецца, што Менск хацеў бы бачыць у якасці амбасадара ўсё ж такі іншую фігуру, такого крэпкага хазяйственніка. Да. Так. Арсений, вы сказали... Вярнуся ўсё ж таки да паездкі Лукашэнкі ў Сочы. Ён паехаў з такім даволі цікавым інфармацыйным кейсам са сваёй заявай пра тое, што Расія ў дачыненні да Беларусі паводзіць сябе па-варварску. Як з гэтым кейсам яго сустрэнуць, якую ролю ён можа адыграць у перамовах з Пуціным? Ну, мне здаецца, што вось гэтая заява была таксама нейкай падрыхтоўкай да перамоў з Пуцінам.
Александр Лукашенко толькі зафіксаваў той тренд, які мы назіраем апошнія некалькі гадоў. А звязаны гэты тренд з тым, што Расія паводзіць адносна свайго галоўнага стратэгічнага хаўрусніка вельмі недружалюбным чынам. Не толькі згортавая вось гэты інтэграцыйныя зніжкі на энерганосьбіты, але і скарачаючы доступ беларускай прадукцыі на расійскі рынок. І гэта не толькі сельскагаспадарчая прадукцыя, але таксама і прамысловая, бо за тых праграмы па імпартазамяшчэнні, якія Расія зараз праводзіць з 2015 года, доля Беларусі на расійскім рынку скарачаецца. І, на жаль, Расія стварае такія таксама бюракратычныя бар'еры для беларускай прадукцыі. То бок, не зусім зразумела, што мы чакаем ад беларуска-расійскіх адносінаў у доўгатэрміновай перспектыве. Бо у 2025 годзе, хутчэй за ўсё, у Расіі мы будзем набываць энерганосьбіты па сусветных коштах з-за гэтага падаткавага манёўра. Гэта, я нагадаю, чаму вы гэта адзначылі, таму што паводле пагадненняў у 2025 годзе мы павінны нібыта ўжо атрымліваць па ўнутрырасійскіх коштах. Так, сапраўды. А яны будуць падымацца, і па сутнасці ўнутрырасійскі кошт будзе сусветным коштам. Далей, Расія, праводзячы гэта імпартазамяшчэнне, зусім не улічвае кааперацыю з беларускім бокам. То бок яна дублюе тыя прамысловасці, якія існавалі ў Беларусі заўсёды, і Беларусь заўсёды была вельмі сур'ёзна інтэгравана з расійскай прамысловасцю. Зараз Крэмль, ён проста гэтыя схемы кааперацыйныя руйнуе, спрабуючы стварыць нейкую такую аўтаркію. І, безумоўна, Александр Лукашенко хацеў бы атрымаць адказы на гэтыя пытанні, чаму Расія так барбарскі паводзіць адносна Беларусі, не ўлічвае беларускія інтарэсы і сумесныя інтарэсы беларуска-расійскай інтэграцыі. Але, мне здаецца, гэта таксама з'яўляецца такім інструментам ціску на Беларусь, і Расія стварае для Беларусі відавочныя праблемы эканамічныя, і каб гэтыя праблемы былі вырашаны, Беларусь павінна пайсці на пэўныя саступкі. Перш за ўсё, ваенна-палітычныя саступкі, бо для Крамля галоўнае пытанне – гэта ўтрыманне постсавецкай прасторы і перш за ўсё Беларусі у сваей сферы уплыву. Вы уже казалі про тое, што Крэмль вельмі зацікаўлены ў паглыбленні інтэграцыі Беларусі з Расіяй і пераносе палітычнага цэнтра кіравання нашай інтэграцыйнай прасторай у Маскву з Мінска. Але гэта ставіць крыж на нашай незалежнасці і суверэнітэце. Так. Лукашенко ж наўрад ці на гэта пойдзе. Так, сапраўды, таму мне здаецца, што вось тыя перамовы, якія зараз праходзяць у Сочы, яны будуць вельмі жорсткія. Калі яны выйдуць па-за межы пытання Бабіча, відавочна, што Александр Лукашенко не пойдзе на такую ступень паглыблення інтэграцыі з Расіяй, якая падрывала незалежнасць і суверэнітэт. І вось гэты розныя інтэнцыі Менска і Крамля, яны ствараюць гэтую напружанасць у беларуска-расійскіх адносінах. Можа гэта напружанасць дайсці да такога выбуху, які адбыўся, груба кажучы, на Донбасе? Безумоўна, гэтая напружанасць можа трансфармавацца пэўным чынам у нейкі крызіс,
Але я б не казаў пра такія вельмі жорсткія сцэнары, якія мы бачылі, напрыклад, на Донбасе. То бок у Расіі даволі шырокі арсенал розных сродкаў, у тым ліку і сродкі па даволі паспяховым зменам палітычных рэжымаў на постсавецкай прасторы. Гэта і Кыргызстан 2010 года, і нават вось калі казаць пра гэту армянскую рэвалюцыю, то бок спадар Пашынян, ён таксама як бы мае пэўныя сувязі, і тое, што Крэмль ніяк не ўмешаўся у гэтую рэвалюцыю, гэта сведчыць аб тым, што нават там была нейкая пэўная згода. Вы намекаеце, выбачаюся, на тое, што Лукашэнку трэба вельмі асцярожна рыхтавацца да выбарчай кампаніі прэзідэнцкай. Так, сапраўды, тым больш, што ў 2010 годзе мы ўжо бачылі з боку Крамля спробы пайграць з альтэрнатыўнымі цэнтрамі сілы, і я зараз не маю на ўвазе там нейкіх апазіцыйных лідараў, якія хутчэй проста ўвагу адцягвалі ад гэтай гульні, я маю на ўвазе гульню з беларускай наменклатурай перш за ўсё. І так атрымліваецца, што зараз мы падыходзім да вось гэтых выбарчых кампаній, і мне здаецца, што Расія будзе спрабаваць вельмі сур'ёзна ў гэтую кампанію гуляць. А тут ужо ўсё залежыць ад тактыкі і стратэгіі. Як я ўжо казаў, для Крамля гэта звычайная тактыка стварыць нейкую праблему, а потым вырашыць яе, але за нейкую пэўную саступку стратэгічную. У 2010 годзе такой стратэгічнай саступкай з боку Беларусі было падпісанне Кодэксу мытнага саюза за тыдзень да прэзідэнцкіх выбараў. То бок, відавочна, што калі Крэмль не атрымае пэўную саступку стратэгічную ад Беларусі, то ён будзе даволі жорстка ціснуць да таго часу, пакуль ён не падарве волю Беларусі і беларускага кіраўніцтва бараніць незалежнасць і суверэнітэт, ці іншы сцэнар, гэта вось крызісны сцэнар, на які Расія таксама гатова, як мінімум з 2015 года. Ну і на заканчэнне, ці даведаемся мы па выніку гэтых сочынскіх перамоваў, што Міхаіл Бабіч атрымаў згоду на прызначэнне паслом у Беларусі? Мне здаецца, нет, бо звычайна як бы тое, аб чым гаворыць у Сочы, потым знаходзяць зусім іншыя інтэрпрэтацыі у Крамлі і ў Менску. То бок, гэта яшчэ не сканчэнне гісторыі, але тым не менш, мне здаецца, што да восені Расія б хацела прызначыць новага амбасадара. Паглядзім. Дзякуй вялікі. Што атрымаецца ў выніку гэтых перамоваў, тое, што якая інфармацыя будзе прыходзіць з Сочы, заўтра у 17 гадзінаў мы абмяркуем з экспертам Андрэем Паротнікавым. Арсеній Сівіцкі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце Еўрарадыё.